як гэты вывесці воз. Рыфм і знакаў прыпынку загадзя накідалі стос. Сёння быў паядынак стракоз. Каля сажалкі, бліз зараснікаў шэрых лоз, падаражую па краіне Оз. Радуе, што тут без подкупу і пагроз. Вечарэе прыгожа. Раскісаць і нягожа. Анамальная зона, наколькі я разумею, пойма Прыпяці і Сожа. Можа, упаў дзесь метэарыт? Наконт паэзіі галаўнога мозгу не абмяркоўваецца, гэта канчатковы вердыкт. А на якой мове гэты транскрыпт? Лацініца. Ад страху змакрэў лоб і патыліца. То-то, я думаю, ролікі падкідаюць з інфапрасторы польскай. Людцы добрыя, я і з трыма хажу дарогаю коўскай, вораг жандарм дакурыў папяросу. Трэба выйсці шукаць кроў з носу. За перавышэнне паўнамоцтваў не прымаюць даносы? Не, неяк не па-людску. Для адмовы вескія трэба шукаць аргументы. Няўжо іншыя цывілізацыі праводзяць эксперыменты? Нябёс нябёсыч, ваша добразычлівасць, можа, у адныя рукі талентаў досыць? У цэлым я